Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашим доброранку! Ого! А хто сюди притягнув гэтую палку? Я! Цікава загадка самої раніці. Кася, навошта тобі палка? Як навошта? Я збираюся прогулятися по лісі. Гэта кій, на які ти будеш абапіратися. Здається, ён для тебе вялікі. З памером помилилася, Кася. Абапіратися я не збираюся. Мені гэта не треба. Тоді навошта тобі у лісі палка? Ну, ви, діваки, каб обороняться, вядома, коли раптом хтось нападе. Кася, у нас няма таких драпежнікаў, якія спецыяльна палююць на чалавека. Так што, калі звяроў не дражніць, усё будзе добра. А вось змеі, яны дакладна нападаюць і нават могуць укусіць. Ад змяі можна абараняцца, так? Напрыклад, палкай. Ні ў якім разе, Кася. Ага, а калі сустрэнеш атрутную змяю? Сяброўка, змей крыўдзіць не трэба ні ў якім разе. Першымі яны на чалавека ніколі не нападаюць. Калі не злаваць іх, размахваючы палкамі. Да таго ж, Кася, ты ўпэўнена, што зможаш адрозніць змяю ад яшчаркі? Ну і пытанне, не сумнявайце, разумнік. Тады давай зараз гэта праверым. Разам з тым пазнаёмімся з адной цікавай жыхаркай нашых лясоў. Ой, мамачкі, змяя! Упэўнена, Кася? Ды змяя гэта, магчыма, нават атрутная. А вось ты і памыляешся, Кася. Гэта не змяя, а яшчарка. Не можа быць, яшчаркі не такія, у іх ёсць лапкі. Уяві сабе, Кася, гэта бязногая яшчарка. Называецца яна вераценніца. Ну і ну, нечакана. А чаму у яе такая цікавая назва? Назва вераценніца паходзіць ад верацяна, выцягнутай прылады, з дапамогай якой у даўніну пралі тканіну. Зразумела. Лесік, а многія яшчаркі ўмеюць адкідваць хвост. І вераценніца не выключэнне. Калі ёй трэба выратавацца ад ворага, яна пакідае ў зубах ці кіпцюрах драпежніка свой доўгі і надзвычай крохкі хвост. І потым яна можа адрасціць новы? Так, Кася. А дзе можна ўбачыць гэтую цікавую яшчарку? Часцей за ўсё вераценніца сустракаецца ў зарасніках кустоў, на лугах, палях, але звычайна недалёка ад лесу. Цікава. Чаму я ніколі не бачыла гэтых яшчарак? Бо вераценніцы не вельмі любяць сустракацца з людзьмі. Яны хаваюцца ў гнілых пнях, пад паваленымі стваламі дрэў, у тоўшчы лясной подсцілкі. Там яны адпачываюць? Менавіта. А яшчэ ў гэтых яшчарак ёсць цікавая здольнасць. Яны ўмеюць рабіць норы. Ды ну! Як без лап можна выкапаць нору? Для гэтага вераценніцы свідруюць галавой мяккую глебу. Лесік, ты меў рацыю. Гэтую яшчарку я б не адрозніла ад змяі. Не толькі ты, Кася. На жаль, бывае, што людзі знішчаюць вераценніц, бо памылкова прымаюць іх за небяспечных змей. Бедныя. Тым часам гэтыя яшчаркі прыносяць вялікую карысць у садах і агародах. О, цікава, якую? Яны палююць на слізнякоў, смаўжоў і іншых шкоднікаў. Лесік, а навошта гэтая бяскрыўдная яшчарка выглядае быццам сапраўдная небяспечная змяя? Для вераценніц гэта спосаб выжывання і абароны ад шматлікіх ворагаў. Дзякуй за цікавае і вельмі карыснае знаёмства. Я з задавальненнем даведалася, што ў нас жывуць такія незвычайныя яшчаркі-змеі, якіх можна не баяцца. І ні ў якім разе нельга крыўдзіць, бо яны бяспечныя і нават карысныя. Лесік, не хвалюйся, мы з гледачамі ўсё запомнілі. І зараз, пасля такога карыснага уроку біялогіі, можам зрабіць перапынак на мультфільм.
Хочаце даведацца, якія істоты жывёльнага і птушынага свету лічацца самымі разумнымі на зямлі? Я упэўнена, што топ-разумнікаў узначальваем мы, зайчыкі. Не вельмі сціпла так гаварыць, Кася. Тым больш, што ў дзявятку самых разумных жывёл зайцы, на жаль, не ўваходзяць. Але гэта несправядліва. Нас проста недастаткова вывучалі, вось. Кася, магчыма і так, не расстройвайся. Да я не расстройваюся, а абураюся. І абурацца не трэба. Давай лепш даведаемся, хто самыя вялікія разумнікі на зямлі. Цікава ж. Як вы лічыце, сябры, хто з жывёл узначальвае спіс самых разумных? Думаю, малпы. Бінга, Веранічка! І што такога гэтыя малпы разумнікі ўмеюць? Чытаць ці пісаць? Думаю, і гэтаму яны б навучыліся, калі такія навыкі ім патрабаваліся б. Тады ў чым праяўляецца розум малп? Напрыклад, шымпанзэ дзеляцца ежай, пазнаюць знаёмых суродзічаў і выкарыстоўваюць галінкі і лісце для здабычы тэрмітаў і вады. Ого, між іншым, першабытныя людзі таксама пачыналі з самай простай прылады працы – палкі-капалкі, а зараз чалавецтва ўжо касмічныя караблі будуе. Таксама шымпанзэ запамінаюць месцы, дзе схавана ежа, і выбіраюць з некалькіх варыянтаў той, дзе ўзнагарода большая. А малпачкі-капуцыны разумеюць, што такое справядлівасць. О, я чытаў пра гэты эксперымент. Калі за аднолькавае заданне малпы атрымлівалі розныя пачастункі, тая, каму даставаўся менш каштоўны, крыўдзілася. І правільна рабіла. Працавалі аднолькава, і пачастункі павінны быць аднолькавыя. Ой, але гэта сапраўды чалавечыя паводзіны. Вось бачыш, Кася, малпы справядліва лічацца самымі разумнымі жывёламі. А хто на другім месцы? Дельфіны. Напрыклад, кожны бутыльканосы дельфін валодае унікальным свістам, які можна параўнаць з імем. Ого, дельфіны звяртаюцца адзін да аднаго па імені? Уявіце сабе, і пазнаюць, хто са сваякоў з імі размаўляе на вялікіх адлегласцях. Ну, нечаканыя здольнасці. Яшчэ дельфіны, як і малпы, выкарыстоўваюць прылады і маюць выдатную памяць. Дзіўныя магчымасці. А хто займае трэцяе месца сярод самых разумных жывёл? Сланы. О, пра гэтых разумнікаў мы ў дабраранку расказвалі. Яны могуць пазнаваць чалавека, якога не бачылі больш за 20 гадоў. Правільна ты ўзгадала, Кася. У сланоў фенаменальная памяць, а яшчэ яны таксама карыстаюцца прыладамі. Шкада, што ў нас у Беларусі не жывуць ні малпы, ні дельфіны, ні сланы. Я б з задавальненнем паназірала за гэтымі разумнікамі. У нас ты зможаш паназіраць за іншымі істотамі са спіса самых-самых. Здорово! Назови их хутчэй, Лесик. Назову, толькі пасля мультфільма. Глядзім мультфільм, а потым працягваем размову пра самых разумных. А хто мультик спыніў? Я? Бо хачу даведацца, хто яшчэ ўваходзіць у топ самых разумных істот на зямлі. Першыя 3 месцы ў спісе займаюць малпы, дельфіны і сланы. А ў нашай краіне мы можам паназіраць за птушкамі сямейства крумкачовых. Гэта вароны, крумкачы. А яшчэ гракі, сарокі, галкі, сойкі. Гэтыя птушкі ўваходзяць у спіс самых разумных па справядлівасці. Яны прыладамі карыстаюцца і галаваломкі рашаюць. Вучоныя лічаць, што па розуме крумкачовыя не саступаюць малпам. Здорава, значыць, паспрабуем пасябраваць, напрыклад, з сарокай. А яшчэ ў спіс самых разумных уваходзяць меданосныя пчолы. Цікава, чаму гэтыя гудзёлкі лічацца разумнымі? За свой незвычайны танец. Уявіце, танцам яны могуць перадаць суродзічам кірунак і адлегласць да ежы адносна становішча сонца. Ого, нечаканыя магчымасці. А яшчэ пчолы ўмеюць лічыць. Здорава, значыць, і за імі варта паназіраць. Толькі рабіць гэта трэба акуратна. Ну, а хто яшчэ ў спісе разумнікаў? Васьміногі, каракатыцы і шэрыя пацукі.
А як же попугаї? А котики і собачки. Розум істот, яких ви пералічили, а яшчэ свінак і кітоў, вучоныя таксама ацэньваюць высока. Але я расказаў вам пра самых-самых. А я упэўнена, што сярод самых-самых павінны быць і зайчыкі. Навука не стаіць на месцы. Можа, хутка гэтаму знайдуцца доказы. Будем чакаць. А зараз давайте глядзець працяг мультфільма. А зараз будзем развітвацца. Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Хе-хе!